Крыштали стабилизуются только при высокой частоте. Их треба... Раскрутить. Как бы звучал сериал «Аркейн» на белорусском языке? Так, их треба раскрутить. Спрацуе? На папер. Эх, мы могли гэта выпробовать на моим абсталяванні. Якое знішчаць заўтра? Что? Я збіраўся тебе сказаць. Гэта даследаванне, моя праца, гэта ўсё маё жыццё. Можа, покажем ім вылечэнне і яны Трэба больше дазволяць? абяцанні. Нам патрэбны доказы. Без крышталяў нам іх не здабыць. Міратворцы забралі іх усе. Так, замкнули ў лабараторыі Хаймердингера. Не. Ты чуў савет? Калі памылімся? Разлікі верныя, так? Чаму? Навошта так рызыкаваць? Думаеш, я ўсё жыццё марыў быць чым-то асістэнтам? Вучоны прагне адкрыццяў, марыць зрабіць свет лепшым месцам. А гэты твой экстэк мае патэнцыял зрабіць гэта.